Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і, як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады ў Варшаве. Ну што ж, абмяркуем вельмі важную такую сітуацыю, як летам падчас вандроўкі куды-небудзь, ну не сядзець жа ўвесь час на адным месцы, трэба і адпачыць, не патрапіць раптоўна замест пляжа за краты куды-небудзь. Так вось, гэтую сітуацыю і як яе пазбегнуць мы абмяркуем з маімі шаноўнымі госцейкамі. Гэта прэзідэнтка Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека Марыя Колесава-Гудзіліна. Прывітанне, спадарня Марыя. Прывітанне. І юрыстка, як пішуць, адна з найлепшых юрыстак Варшавы, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка. Там яшчэ можна шмат чаго пералічваць, але спынімся на гэтым. Ганна Маціеўская. Добрый дзень, Ганна. Вітаю, дзякуй за запрашэнне таксама. Перш чым мы перайдзем да абмеркавання, аналізу і так сказать прапрацоўкі канкрэтных кейсаў, давайте, можа быць, агулам сітуацыю апішем. Прыблізна, можа быць, год таму у нас в эфіры быў Алесь Михалевич, які найперш займаецца вось там з сітуацыямі, звязанымі з Інтэрполам, і мы абмяркоўвалі яшчэ тады, што ёсць пэўныя краіны, куды беларусам лепш на ўсялякі выпадак, каб пазбегнуць непрыемнасцей, не вандраваць, скажем так, не савацца. З таго часу ось сітуацыя змянілася, наколькі сёння ось колькасць краін, верагоднасць быць затрыманым, яна павялічылася, пашырылася ці наадварот зменшылася. Хто першы? Марыя, давайте вы. Да, ну, напэўна, трэба сказаць, што ў нас ну, якія краіны не трэба ехаць. Пашырылася или паменшылася? Я лічу, што ж пашырылася, стала горш. Ну, першае, куды не трэба ехаць: Расія, Таджикистан, Туркменістан, Кыргызстан, хто яшчэ? Казахстан, Узбекистан, Грузія. Я не раю. Азербайджан, Арменія, ну і зараз гэта, ну так, ёсць, гэта Сербія. Вось, про гэта мы, можа, пазней будзем распавядаць, але чаму Грузія таксама? Я павінна сказаць, што у кастрычніку прошлого года меня затрымлівалі ў Грузіі па запросу беларускіх уладаў. Ну, менавіта праз тое, што я там нейкі там тэрарыстычны акт зрабіла сумесна з іншымі грамадзянамі Беларусі. Карацей, Грузія таксама затрымлівае, і не зразумела, як будзе потым, будуць ли яны неяк так супрацоўнічаць надалей з Беларусью, таму я таксама не раю. І калі у вас ёсць магчымасць таксама з'ехаць з Грузіі і не жыць там стала, таксама раю выбраць іншую краіну. Можа, Ганна тут меня дапоўніць. Да, я так думаю, что вот гэтыя вот конкретные краіны і самыя ось ну, непрыемныя кейсы мы абмяркуем больш конкретно, але вось што дадаць да это? Ну, я мяркую, што тут толькі можна дадаць, што з другой старонкі, калі шукаць нейкага, можа, там пазітыўнага чагосьці, бо я заўжды за тое, каб шукаць нешта пазітыўнае агулам, што мне здаецца, што ўсё ж такі свядомасць беларусаў крышачку змянілася. На жаль, мы вучымся таксама на прыкладах негатыўных, і таксама вось пра кейс, пра які мы мяркую, што сёння будзем распавядаць. Тым не менш, магу сказаць, што ў мяне здараюцца выпадкі, калі, можа, наш супольны сябра, насамрэч, месяц таму пісаў мне, пытаючыся, як можна паскорыць міжнародную абарону Польшчы. Я ўжо столькі працуючы з людзьмі заўжды пытаюся, а якая мэта, а не толькі на калі і так далей, як тэхнічна выканаць заданне. Ну, і ён кажа, што я хачу паехаць у Сербію на кантракт. І пытаюся, а што ў цябе ў Беларусі? Ён кажа, ну, так, ну, я там у міжгасударственным розыску. Ну, вось, як бы, што, з адной старонкі, так, пашыраецца гэтая свядомасць, але ўсё ж такі мы маем дачыненне за кожным часам з тым, каб зрабіць так званы па-беларуску дабл-чек, не ведаю як, дадатковую спраўджанне наконт таго, ці гэта добрая краіна, ці не. Таму, канешне, раем усім беларусам перш за ўсё паклапаціцца перад тым, калі вы збіраецеся ехаць, вы можете заўжды пракансультавацца таксама у Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека на гэты конт. Канешне, калі ёсць міжнародная ахова, то кожнае перамяшчэнне ў межах еўразвязу, яно будзе бяспечным. Нават у выпадку затрымання гэта можна будзе вельмі хутка таксама патлумачыць, таму што на картце побыту, то бишь на ВНЖ, будзе заўжды аднатацыя аб тым, які тып гэта побыту, і там будзе аднатацыя аб тым, што гэта палітычны тып
ВНЖ. Але агулам, канешне, заўжды гэта павінна быць, як мы кажам, па юрыдычнаму кейс-to-кейс мы павінны аналізаваць гэта. Да, вось ваша аповед про чалавека, які знаходіцца у вышуку, мае там відаць нейкую там крыміналку у Беларусі і збіраецца ехаць. Мяне вот такія сітуацыі заўсёды здзіўляюць, што здаецца, кожны раз папярэджваеш там, скажем, не подписывайтеся там, калі для вас это небяспечна, ці яшчэ што-небудзь. Абавязкова знаходзяцца людзі, якія потым прыходзяць і кажуць: а я не чуў, а я не ведаў. Ну, думаешь, ну як жа ж можна? У канцы канцоў жывеш ж не ў пустым месцы, не ў пахіры. Але гэта сапраўды вельмі важная тэма. Я маю на ўвазе праманіторыць сітуацыю. Мары, што трэба зрабіць? Ці можна даведацца нейкім чынам, што не тое, што вот у гэтую краіну табе бяспечна ці небяспечна ехаць, а ці знаходзішся ты ў нейкім вышуку і якія вышукі зараз могуць быць? Так, ну, па-першае, я таксама трэба адзначыць 3 пункты, якія трэба чекаць, калі вы кудысьці збіраецеся. Ну, гэта першае, што трэба зрабіць. Ну, трэба паглядзець, калі вы збіраецеся ў нейкую краіну, паглядзіце, што гэта за краіна, якая там судовая сістэма, ёсць ли нейкія міжнародныя пагадненні. Другое, гэтая краіна, у якую вы збіраецеся ехаць, мае ли яны пагадненне з Беларусю? Можа, нейкіх многабаковых пагадненняў. Таксама трэба гэта чекнуць. І якія зносіны з Беларусю? Якія ёсць віды так называемых вышкаў? Тут трэба адзначыць, што ёсць Інтэрпол, гэта міжнародны. Калі вас шукаюць праз сістэму Інтэрпол, гэта адна справа, а калі ёсць міжкраінавы вышук, то есть, ну, у дадзены момант гэта працуе у странах СНД. Таксама ёсць пагадненне зараз з Грузіяй, таксама з ОАЕ, і, ну, вось мы чулі пра Ганначка, напомні, што гэта была за краіна такая, апошняе пагадненне, я не памятаю. Гэта таксама В'етнам? Так, В'етнам, так, дзякуй. В'етнам, так. Вось, і гэта можа быць двухбаковы вышук. То есть, напрыклад, Беларусь дашлі нейкі запыт, як, напрыклад, было са мной, ён дасылае запыт у Грузію, каб таксама мяне затрымалі і выдалі да Беларусі. Гэта не Інтэрпол, гэта двухбаковае альбо многабаковае пагадненне. Дзе сябе шукаць, гэта цяжкое пытанне. Ну, з Інтэрполам збольшага ўсё зразумела, там можна зайсці на сайт Інтэрпола, паглядзець той, што ёсць у адкрытых дадзеных. Если вы лічыце, што вы можете быць у вышку ў Інтэрполе, таксама можна напісаць у Інтэрпол ім у зваротную сувязь, яны таксама адказваюць. І тыя, хто працуе таксама з Інтэрполам, працуе по тым кейсам. А што касаецца, вось, напрыклад, у Расіі вы бачылі, што ёсць база, якую апублікавала медыазона, напрыклад, я наколькі памятаю. Таксама можна там чекнуць, ёсць вы там альбо не, но я лічу, што гэта не поўная база, таму можна звярнуцца да адваката, каб яны зрабілі запрос у Беларусі, але гэта таксама небяспечна. Можна спытацца таксама ў Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека. Мы таксама знойдзем нейкія, ну, кожны выпадак ён асаблівы. Гэта трэба таксама ведаць. Калі у вас ёсць запыт, трэба лепш прыйсці да юрыста. Я лічу так. Ганна? Ну, тут няма чого дадаць. Тады дадайце на такую тэму. Ну, вот я, напрыклад, перакананы, ну, ці не ведаю, не маю інфармацыі, што ў дачыненні да мяне нейкая там ёсць справа ў Беларусі. Адпаведна, калі нема справы, нема ніякай інфармацыі, ну, чаго мяне будуць, я думаю так, вот, чаго мяне будуць падаваць у нейкі міждзяржаўны вышук, а тым больш у Інтэрпол. І так, думаючы, нема справы, нема вышуку, чаго я буду нават гэтым цікавіцца. А яшчэ нават заходзіш на старонку Інтэрпола, і там нічога не бачыш, вводзіш сваё імя, прозвішча, не бачыш, і, канешне, такое ёсць разуменне на 100%. Тым не менш, трэба глядзець хіба што з пункту гледжання таго, ці ёсць за што
умоўна кажучы, затрымаць. І гэта пункт выхаду, таму што можа быць так, што у вас няма ніводнага нават дакумента з Беларусі, вы нават можете быць не належыта дастаць нейкія дакументы, то бишь, напрыклад, можа не быць нават родных, якія могуць перадаць гэтыя дакументы, вы сабе жывеце вельмі добра, там, камфартова ў Польшчы, ў Ліцве, яшчэ дзесьці збіраецеся паехаць. Ну і нават думаеш сабе, ну я там у жніўні 20-го года выйшаў на мірную акцыю пратэста, шоу по тротуару, я ж нічога не парушыў. Я ж по закону дзейнічаў. За што? Ну правильно, Марыя, ну так же ж большасць думае. Ну за што? Я ж нічога не парушыў. Я ж павыдаляў усе фотаздымкі ў 23-м, напрыклад, так само. Але было з мабільным тэлефонам за сваім уласным, які біў па этим, па вышкам. По вышкам, так. Ну, гэта смешна. Таму так, таму 100% кейс by кейс трэба аналізаваць, таму, як я заўжды кажу, юрысты ніколі не застануцца без працы з аднаго пункту гледжання, але з другого пункту гледжання лепш заўжды спраўдзіць да таго, як гэтая сітуацыя можа возникнуць. І калі што, бо, ведаеце, мы заўжды ідзем за нашым кліентам, каб таксама было зразумела, то прынамсі дадзеная асоба разумее, на якія рызыкі яна падпісваецца. І гэта вельмі таксама важна, бо гэта рашэнне кожнага чалавека. Ну, слухайце, яшчэ тут трэба дадаць, што калі чалавек жыве, напрыклад, у Польшчы на міжнароднай ахове, то таксама ён разумее, што ён, нешта яму пагражае. Ну, гэта так, натуральна. Калі ён жыве, там, яго гуманітарныя нейкія дакументы ў Ліцве, гэта таксама зразумела. То есть ён разумее, што ёсць нейкія рызыкі. А калі гэта чалавек, які жыве там, проста жыве, таксама у меня ёсць такія кліенты, якія жывуць, напрыклад, у ЗША. Яны пытаюцца, мне бяспечна ехаць у Беларусь альбо не? Я адказваю, я не ведаю, трэба чекнуць. Вось, яны таксама, калі вы не ведаеце і глядзіце гэты эфір, калі ласка, звярніцеся да нас, мы чекнем. Так. А вот патлумач просто тым людзям, якія знаходзяцца ў ЗША. У 20-м годзе яны не прыязджалі ў Беларусь, не былі ў Беларусі. Яны ўвогуле ў ЗША жывуць ужо там 10, 15, то 20 гадоў. Ну, схадзілі там на 25 сакавіка на акцыю у там якім-нибудь Сан-Франциско. Ну и что тут такого? Почему я не могу прилететь в Беларусь? Вот что ты скажешь таким людям? Яшчэ год таму я бы сказала, што ім нічога не пагражае, таму што не было крыміналак за тыя дзені, якія былі па-за межамі Беларусі. Таму што тут пытанне юрысдыкцыі, якую прымяняе крымінальны кодекс у Беларусі. Але зараз мы бачым, што ёсць крыміналка за дзень волі ў гэтым годзе, по якім мы таксама праходзім разам з Ганнай Маціевскай, прывітанне. Вось, і зараз калі вы удзельнічалі ў нейкіх мерапрыемствах, гэта небяспечна будзе зараз. Дзяўчаты, вы тут мяне выпадкова не падманулі, расказаўшы, што вы адвакаткі, там юрысткі. Адну ўжо ў Грузіі затрымлівалі, потым праходзяць па крымінальных справах абедзве. Какие крымінальныя аўтарытэткі? За аўтарытэткі дзякуй, за крымінальныя тым больш. Да, слухайце, гэта, вы ж ведаеце, што адвакатаў затрымліваюць. Зараз 6 адвакатаў за кратамі. Ну і таксама у мяне зараз, у нас на дваіх, напэўна, 7 артыкулаў. Не, 7 было до Дня волі, а ўжо 9. 9, зараз 9. На двоих. І гэта, вось паказальныя рэпрэсіі. Мы ўсё ж такі юрысты, а не авантурысты. Вось. Хотя, да, как бы ёсць сумневы. Асабліва з улікам таго, што ведаючы ўсю гэтую сітуацыю і паехалі ў Грузію. І вот давай звернемся да кейса грузінскага. Вот шмат хто думае, Грузія, это ж вот как бы свае, яны ж за нас, яны падтрымліваюць, можна ехаць спакойна. Вот раскажыце, калі ласка, што зараз адбываецца ў Грузіі і што рабіць тым беларусам, якія там знаходзяцца гэта раз, і якія, можа быць, зараз таксама думаюць, я з'еду з Беларусі зараз праз Грузію, Турцыю і потым у ЕС. Вот раскажыце пра небяспекі першага і другога маршрута. Можа ты пачні пра Грузію, а я потым там пра ЕС добавлю, там ўсё ж таки гэта твой кейс. Я тут павінна сказаць, што
у Грузіі жывуць беларусі, яны жывуць стала, трэба казаць Саркатвела, напэўна, так? Яны жывуць там, і наколькі гэта небяспечна, на дадзены момант я лічу, што небяспечна, таму што, напрыклад, у маім кейсе была адна фотка з Тбілісі, і прыйшоў запыт на, ну, то бишь у Грузію, мяне затрымлівалі наўпрост у Тбілісі, калі я з'язджала. Гэта такі просты, я адвакат пры гэтым усім, гэта была дзіўная сітуацыя, але зараз што адбываецца? Зараз незразумелае палітычнае становішча у Грузіі, таму што я раю, ну, там не вырашаюцца пытанні з легалізацыяй і так далей. Калі гэта ваш там нейкі пункт, калі вы з'язджаеце, то можа бы гэта добра, таму што у вас, напрыклад, няма візы. Гэта таксама там ёсць некаторыя праблемы з гэтым. Але стала я б не раіла. Калі вы зараз абіраеце месца сталага жыхарства, я проста не раіла, таму што не зразумела, што будзе далей. Гэта першае, а як яны не супрацоўнічаюць? Яны дапамагаюць, але дапамагаюць беларусы, якія застаюцца ў Грузіі таксама. Яны дапамагаюць беларусам, там ёсць шэлтары, там ёсць добрыя праграмы і гэтак далей, але гэта не пытанне того, што дапамагае ўсё ж такі неяк дзяржава, таму што там незразумелае становішча. А вось наконт як да Еўразвяза ехаць, тут уже да Ганначкі. Ганна зараз нам гэта ўсё раскажа, але я просто удакладню. То есть атрымліваецца зараз першае, тым, хто плануе цяпер, напрыклад, з'язджаць з Беларусі праз Грузію, мы б не раілі такі маршрут абіраць. Ну, гэта адзіны маршрут, які, ну, то есть зараз гэта, я не раю, напрыклад, калі абіраць там, напрыклад, Турцыя альбо Грузія, то лепш Грузія, таму што калі у вас, вы там, напрыклад, не выпшуку, у вас няма ніякіх там зараз, то есть вы збегаеце ад крыміналкі з аднаго там пункту гледжання, Грузія першым пунктам можа быць нармальным, але стала не. Ну і вось другі пункт, гэта стала или ну не для тых, хто цяпер плануе, вот думае, я туды поеду і там застануся, а для тых, хто там знаходзіцца. Вось уже 2 гады, да прыкладу, яны так і не атрымалі нейкага мясцовага статусу, яны знаходзяцца па сваіх там беларускіх дакументах. Вот што ім параіце? Я ім параю звярнуцца да партызанкі. Партызанка, звяртаемся да вас па 2 кейсах. Што рабіць? Давай пачнем з гэтага. Што рабіць гэтым вось людзям, якія 20-21 годзе з'ехалі, да гэтага часу не атрымалі нейкага там статусу, ВНЖ там ці яшчэ што-небудзь, і зараз ну как бы вот думаюць, што ім рабіць? Што далей? Асабліва яшчэ тут можна яшчэ дакінуць важнае пытанне для беларусаў, менавіта скончваецца ўжо хутка пашпарт. Ну, так? Я не стаў дадаваць. Так. Што рабіць? Канешне, мая рада заўжды такая, каб думаць лонг-тэрм, то бишь доўгатэрмінова. І доўгатэрмінова перспектывы выглядаюць такім чынам, што ўсё ж такі Грузія такой краінай не з'яўляецца, асабліва як Марыя таксама падкрэсліла, толькі нагадаю, што з кастрычнікам сітуацыя можа толькі пагоршыцца. Таму раім разглядзець магчымасці так званага рэлакейту, легалізацыі ў краіне, якой беларус можа адчуваць сабе бяспечна. Менавіта перш за ўсё гэта Польшча, цяпер з'яўляецца нумар 1, так здаецца, краіны для рэлакацыі. Ну і, канешне, у другім выпадку гэта Ліцва таксама, і з абодвух пунктаў гледжання гэта добрая лакацыя з пункту гледжання культурніцкага, таксама дыаспаральнага і так далей. І, канешне, у гэтым толькі трэба яшчэ да вылету ўсё ж такі абраць гэтую краіну, таму што ёсць дублінскае пагадненне. Калі мы глядзім з перспектывы таксама доўгатэрміновай, то ўсё ж такі ёсць пры літоўскай візе можа быць цяжка атрымаць міжнародную ахову ў Польшчы. Я не кажу, што з гэтым нельга працаваць, з гэтым можна працаваць, працуем, маем поспехі. Тым не менш, гэта дадатковая перашкода, якую можна не мець, калі загадзя пра гэта падумаць. Таму тады раім, канешне, звярнуцца па польскую візу, калі ёсць такая магчымасць, вы збіраеце Польшчу, калі вы збіраеце Ліцву, каб звярнуцца менавіта па літоўскую візу, каб ужо гэтае пытанне зачыніць. Не раю таксама, бо я памятаю, сама асабліва кансультавала вельмі шмат беларусаў, асабліва ў 20-21 годзе, хто не збіраўся
падавацца на міжнародную ахову. Яшчэ раз падкрэслю, што калі вы знаходзіцеся на гуманітарнай візе, гэта яшчэ не даказвае ваш пераслед, вы можете быць затрыманы, як вы, можа, чулі, у іншай краіне еўразвязу. Таму ім хутчэй вы пачнеце працэдуры, якія звязаныя з міжнароднай аховай, тым будзе як бы лепш з пункту гледжання як бы магчымасці затрымання нават у еўразвязе, бо кожная паліцыя абавязана вас праверыць, прынамсі, так? Ці можа насамрэч вы нейкі мошеннік, напрыклад, беларускі і так далей. Таму гэта працэдуры, яны абсалютна законныя. У адных краінах гэта будзе хутка разглядацца, як Польшча. У краінах такіх менш нам сяброўскіх, тыпу Венгрыя, таксама ведаю, што ў Італіі сидзелі не па адным кейсе, нават ведаю прынамсі 2, у якім людзей затрымлівалі, адзін больш за год сядзеў у арышце, так? І гэта маючы міжнародную ахову ў Польшчы, ўсё вельмі хутка бы зачынілася. І яшчэ адзін лайфхак, каб матываваць як бы да падачы на міжнародную ахову, што тэрмін на пастаяннае месца на жыхарства будзе інакш лічыцца ад моманту менавіта падачы на міжнародную ахову. Таму не варта з гэтым цянуць, таму што вы тым самым сабе падаўжаеце як бы тэрмін аплікацыі на пастаянны від на жыхарства. Таму мая рада легалізавацца ў тых краінах, у якіх вы можете сабе адчуваць бяспечна. Таму вось я рэкамендую, можна звяртацца да партызанкі па пытаннях Польшчы. Калі у вас ёсць некаторыя пытанні па Літве, таксама тут скажу, што можна звяртацца да Марыі, да Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека. Я удакладню просто гэтая тэма, мы яе не раз абмяркоўвалі от міжнародная абарона, атрыманне тут у Польшчы, і апошнім часам вось ваша каляжанка Вольга Добровольская казала, што сітуацыя ну как бы ускладнілася, назовем мягко, вот с падачай дакументаў, с тэрмінамі разгляду. Сапраўды так, вот ёсць зараз праблемы з-за таго, што вельмі шмат людзей пачалі падавацца. Я, можа, нават так скажу, вашыя калегі ў мяне бралі на гэты конт каментар нават учора, таму скажу так, што больш пытанне арганізацыі, тут трэба падзяляць практыку выдачы міжнароднай аховы і тэхнічнае пытанне арганізацыйнае. Практыка выдачы не змяняецца, я ўсё роўна бачу вельмі вялікі адсотак, нават, я б сказала бы, просто абсурдальна, нават часам вялікі адсотак пазітыўных рашэнняў па міжнароднай ахове, і гэта супер, і гэта вельмі добра, і гэта Польшча паказвае таксама сваю салідарнасць такім чынам з беларусамі. А зусім іншае пытанне, гэта тэхнічнае пытанне. І насамрэч цяпер у галоўным будынку ў Варшаве, як вы ведаеце, шмат беларусаў пры вуліцы Таварова 33, часам сітуацыя нагадвае сітуацыю з 90-х, можна казаць, так. І з гэтым працаваць цяжка, але магчыма. Я, напрыклад, маю такія асобы, якія не могуць самі, напрыклад, стаяць, у іх, напрыклад, ёсць праблемы са здароўем. Я звяртаюся таксама да пагранічнай службы, і ў індывідуальным выпадку нам прызначаюць тэрмін, таму што па стане здароўя альбо па стане звязаным з векам, я таксама вельмі carefully, прабачце, сёння неяк па-ангельску, стаўлюся да асоб як бы ў узросце, пенсіянераў таксама, таму як бы гэта магчыма, каб зрабіць таксама ў індывідуальным выпадку. Але, на жаль, агульная маса беларусаў так, яна стыкаецца з гэтым. Ну, гэта толькі пазначае, што тэхнічна найчасцей трэба будзе ставіцца 2 разы да пагранічнай службы. Першы раз, каб увогуле цябе ўпісалі ў нейкі спіс, прызначылі дату, і тады ты ўжо прыходзіш і складаеш унёсак. Але убіцца ў пачатак калейкі немагчыма, там чула, як кажуць палякі, дантейскія сцэны, таму як бы можна нават хіба што фільм здымаць. Добра, удакладненне ад гледача пад нікам Владзімир, ён піша: пытанне да спікерш, праз Грузію, Турэччыну у еўразвяз ўсё ж таки патрапіць магчыма, калі ў Турэччыне сустрэнуць свае людзі, мяжу з Грузіі з Турэччынай з беларускім пашпартам перасекчы праблематычна ці не? Не праблематычна, але можна трапіць у еўразвязь, але ёсць пытанне, як хутка атрымаць, напрыклад, калі у чалавека няма ніякай візы. Таксама ёсць выпадкі, калі, напрыклад, людзі з'язджаюць з Літвы, калі ім адмовілі на ўцікачества, таксама ім раяць з'ехаць, атрымаць візу, ехаць і атрымаць гуманітарныя дакументы. У нас таксама тут ёсць розныя схемы, так скажем, але можна гэта зрабіць, но трэба таксама адзначыць тое, што я не сказала, што тыя, хто ў Грузіі і жывуць
364 дні, і 5-й дзень плануюць ехаць на візаран у Арменію. Калі ласка, не рабіце гэтага, таму што мы стаміліся уже просто гэта не адзін, не два, гэта шмат людзей, якіх затрымліваюць у Арменіі, і гэта праблема, таму што яны зараз я не ведаю, як будзе з палітычнага боку гэта выглядаць, будзе такая праблема альбо не, таму што мы бачылі, што Ціханаўская таксама мела сустрэчы і гэтак далей, але зараз сітуацыя можа палепшыцца, але яна цяжкая. І калі у вас вы лічыце, што трэба зрабіць візаран, тады ўж лепш у Турэччыну паехаць, толькі не ў Арменію, не Азербайджан, калі ласка. Тут можа я толькі дадам, таксама бо усім пагаджаюся, і калі пытанне, бо цяпер мы ведаем, што часам вельмі складана атрымаць польскую візу, калі вы ведаеце, што вам можа пагражаць небяспека, вы прынамсі можаце хутка трапіць напрыклад у вышук, то таксама звярніцеся, калі ласка, да партызанкі, мы падкажам, як трапіць на тэрыторыю Польшчы легальна, каб не было сумневаў, легальна, без візы, гэта магчыма, проста гэта дае дадатковыя складанасці, як доступ да рынку працы падчас разгляду справы міжнароднай абароне, але гэта магчыма. Каб людзі не чакалі, напрыклад, калі ведаюць, што ўжо праз некалькі дзён могуць трапіць, напрыклад, у такі вышук, калі ласка, звярніцеся, мы вам дапаможам. Давайте разберем кейс Армении особенно, потому что вось сёння раніцай от офиса Святланы Тихановской Ганна Красулина раскидала информацию, им написал беларус Максим Вайткавічус, якога затрымлівалі у Армении за тое, что Мусар Б дадала яго у міжурадавы вышук. На мінулым тыдні яго вызвалілі з-пад варты, бо міграцыйная служба Арменіі ўсё ж таки ухваліла яго атрыманне ім палітычнага сховішча. То есть вот ёсць нейкая інфармацыя, мяняецца стаўленне Арменіі да беларусаў, да вось такіх тых, хто у Арменію трапляе і ўвнесены ў нейкія спіс вышукі ці не? Наши... Все добра. Я не ведаю пакуль выпадкаў, там ёсць затрыманне, людзі чакаюць, хто чакае ў турме, хто чакае там на кватэры і не могуць з'ехаць з Арменіі, але у нашай практыкі таксама не было тых, каго адсылалі ў Беларусь, і гэта працавала, нам дапамагала Хельсінскі камітэт у Арменіі, ён добра вельмі працуе, і калі у вас там ёсць пытанне па Арменіі, таксама можна звяртацца да іх, але насамрэч зараз гэта трэба час, каб гэта пабачыць. Вось мы не ведаем, то есть у нас толькі зараз яго вызвалілі уцікачыства, але уцікачыства ў Арменіі, прабачце, гэта так сабе перспектыва, как па мне. Вось, можа, Ганна дадаст. Так. Я таксама хацела дадаць, што статыстыкі яшчэ няма такой вялікай, калі мы глядзім напрыклад, на палітычны трэк, што ёсць нейкае пацяпленне стасункаў з Арменіяй, гэта супер, так, але ў нас яшчэ няма статыстыкі, каб глядзець, як гэта скажацца менавіта на гэтых справах, таму што трэба таксама разглядаць гэтыя справы з двух бакоў. Палітычна, можа быць, нават могуць быць досыць цёплыя стасункі, але ўсё ж такі вырашае заўжды незалежны суд, так, по-свойму незалежны, так. Там прокуратура. Так, тут прокуратура, дзякуй. І гэта толькі юрыдычнае пытанне, так, таму тут важна таксама, каб не было такіх надзеяў, якія будуць неапраўданыя, так, у дадзеным выпадку, таму што ўсё ж такі трэба глядзець кейс бай кейс, таму чакаем на, не чакаем, добра, каб не было такіх кейсаў, але калі яны будуць, то каб паглядзець на іх пазітыўны развой. Давайте звернемся яшчэ да еўрапейскага кейса, самага зараз гучнага і шумнага, гэта сітуацыя Сербіі і гнёта. Давайте. Андрей Гнёт, привет. Так, мы ведаем, што Андрей нас глядзіць. Так, я сёння нават апранула сардушка. Вось, мы з табой. Вось, таму падтрымліваем цябе. І калі, прабачце, Зміцер, я тут крышачку ініцыятыву пераняла, але хачу проста папрасіць нашых гледачоў, бо праз некалькі дзён будзе арганізованы збор у падтрымку Андрэя Гнёта. Я вельмі вас заклікаю падтрымаць яго. Мы таксама, калі дазволіце, Зміцер
цяпер крышачку распавядзем, чаму гэты збор патрэбны, навошта ён патрэбны. І я вельмі хацела папросіць усіх беларусаў, каб вы таксама падтрымалі Андрэя, вось, а мы будзем рады таксама вам распавесці пра гэты кейс і які ў нас ёсць таксама інфармацыі, але таксама пазначу, не пра ўсё мы можам сёння казаць, таму раскажам пра тое, пра што нам можна казаць, каб было гэта бяспечна для Андрэя. Ну вось давайте і расказвайце вам, паколькі вы больш у курсе ўсіх гэтых справаў і, як кажуць, вожжы ў рукі, лейцы, так што давайте, Марыя, расказвайце. Ну давайте. Калі вы не ведаеце, Андрэй Гнёт быў затрыманы ў Сербіі, калі прылецеў туды на здымкі, ён быў у турме 7 месяцаў, таму што быў запыт праз Інтэрпол з Беларусі з мэты таго, што ён здзейсніў нейкае эканамічнае злачынства. Вось, яго трымалі ў турме, был разгляд першай яго справы, потым адмена гэтага рашэння. Зараз вы ведаеце, што высший суд Белграда также вырашыў аб тым, што трэба экстрадировать Андрэя Гнёта ў Беларусь, і мы уступілі на гэтай стадыі, да нас звярнулся таксама Андрэй, і вось зараз мы так яго абараняем на стадыі апеляцыі сумесна з сербскімі адвакатамі. Таксама падрыхтавалі вялікую скаргу на гэты конт. Ну і пусть Ганачка яшчэ дадасць нечага. Ну, я, можа, толькі дадам, што гэта добрая практыка, но асабліва ў Еўропе яна вельмі часта прымяняецца, калі з'ядноўваюцца сілы. Таму што ў дадзеным выпадку, каб таксама патлумачыць простымі неюрыдычнымі словамі, трэба пераканаць сербскі суд аб тым, што ў Беларусі менавіта гэтае злачынства, якое яму інкрымініруецца, што яно мае палітычную цень. І цяпер уявіце сабе, бо я мяркую, што шмат беларусаў чула пра то, як цяжка скандынаўскія краіны, напрыклад, да міжнароднай аховы іх як пераканаць, так? І гэта такі ж самы выпадак, таму што сербскі суд таксама, можна казаць, не разумее, чаму пераслед па 243 хіба што так артыкуле, то бишь неуплата налогов, падаткаў, чаму гэта з'яўляецца менавіта палітычнай стацёй. І цяпер уявіце сабе сербскіх адвакатаў таксама, якія не ведаюць беларускай практыкі, якія таксама, толькі са слоў Андрэя, які супер, але ён не з'яўляецца юрыстамі, таксама ён можа ў апісанні апісаць, чаму гэта палітычная справа, але ён не можа, напрыклад, прыкласці, напрыклад, нейкіх рапартаў, дзе іх шукаць гэтыя рапарты міжнародныя і так далей. І таму наша задача была з'яднаць сілы таксама з сербамі, якія, канешне, павінны быць як лакальныя адвакаты, але наша асноўная мэта была паказаць перспектыву беларускую, што эканамічнае злачынства яно таксама з'яўляецца палітычна матываваным, а другое таксама падрыхтаваць гэту апеляцыю з пункту гледжання дальнейшых крокаў на міжнароднай арэне, менавіта ЕСПЧ, Еўрапейскі суд па правам чалавека. Таму вось гэта была наша місія ў гэтай справе, і гэта супер, таму што агулам пайшло, нават, можа, я тут тэхнічна распавяду, таксама 2 апеляцыі. Наша задача таксама, хіба што не буду пра гэта магу казаць, была таксама купіць сабе час, таму што сербскае права гэта, магу так сказаць, трэш, таму што 3 дні на апеляцыйную жалабу гэта проста... І дадаваць ты нічога не можаш, кстати. Так, таму так, наш созвон з сербскімі адвакатамі выглядаў менавіта такім чынам, як шукаць сербскую сістэму. Хаця б не трэба было прыкладаць пераклады, і ў гэтым быў вялікі плюс. Але так, добра, што Марыя дадала, нельга дадаць ніводнага не толькі аргументу ў апеляцыі пасля 3 дзён, нельга нават дадаць ніводнага залучніка. Таму мы мусілі ў 3 дні менавіта скамплектаваць максімальна, што маглі, ўсё гэта апісаць, і вось такім чынам паўстаў 700 нас, карцей, вось такі дакумент, у Андрэя ёсць таксама ён у соцсетках, таму вельмі стараліся, магу сказаць, просто ставілі 24/7. Просто не спалі.
Ну что ж, я так разумею, что вось гэты збор, про які ты казала, ён яшчэ не запущены, але бліжэйшым часам павінен так, быць. ён павінен быць бліжэйшым часам. І я хацела просто пазначыць, што я і Марыя працуем па гэтым кейсе абсалютна пробона і вельмі рады, што можам дапамагаць Андрэю, але таксама трэба разумець, што гэта нармалёва, што ў кожнай краіне адвакат патрабуе таксама грошай за сваю працу, таму ёсць вельмі вялікі рахунак за паслугі сербскіх адвакатаў, каб вы разумелі, што Андрэй нават не можа сам паслаць сваю апеляцыю суд, ён мусіць вызваць адваката па адвакацкім стаўкам, так, каб яму раздрукавалі, скамплектавалі, бо яго няма друкаркі, ён не можа сам надаць гэтую карэспандэнцыю нават на пошце, таму што ён мае толькі 1 гадзіну, каб выйсці з кватэры. Гэта таксама выдаткі за кватэру, бо Андрэй не можа зарабляць цяпер, так, ён і так, я магу сказаць, што я пад вялікім уражаннем, як ён увогуле зматываваны, сколькі так, мы з ім 24/7 на ён вельмі пазітыўна настроены, гэта супер, ён змагаецца за сябе, за сваю свабоду, гэта вельмі уражвае. Ён, каб вы разумелі, можа хтосьці мяркуе, што ён толькі сядзіць у хаце, у яго распісаны графік, мяркую, каб не склусіць, вельмі падобна, як Святлана Ціхановская выязджае на нейкія сустрэчы дэлегацыі, таму што яго 11 такі амбасадар, а 11:30 такі амбасадар. Тут таксама артыкул для такога выдавецтва. Ён нават даходзіць да міжнародных таксама, на міжнародную арэну, каб журналісты ва ўсім свеце ведалі пра яго справу і што адбываецца ў Беларусі. Таму у яго няма магчымасці зарабляць. Кватэра ў Сербіі, скажу вам шчыра, каштуе нашмат больш, ніж кватэра ў цэнтры Варшавы. Назвем так, у яго таксама не было магчымасці, каб яго першае, што было, яму трэба было хутка засяліцца. Гэта таксама пытанне ежы. Прабачце, што я так дэталёва, але я хочу просто распавесці, бо можа хтосьці будзе меркаваць, што гэта толькі адвакаты. Не, гэта шмат якіх выдаткаў. Таму вельмі хацела папрасіць усіх, каб вы падтрымалі гэты збор, і можа Еўрарада таксама апублікуе, калі ён ужо будзе гатовы. No pressure, конечно, але ведаю, што вы падтрымліваеце такія. Безумоўна, мы падтрымліваем усе такія дапамогі, зборы і канкрэтна па зборам для пакрыццё нейкіх выдаткаў і зборы для добраахвотнікаў. Галоўная мэта, калі мэта яна добрая і на карысць, то чаму не падтрымаць? Марыя, вы хацелі нешта дадаць? Да, трэба адзначыць, што калі будзе збор, таксама гэта каб было бяспечна для тых, хто знаходзіцца ў Беларусі, аб гэтым таксама трэба ведаць. Але яшчэ важна сказаць, што, напрыклад, калі вы не ведаеце нешта пра кейс Андрэя Гнёта, такі ёсць людзі, можна яго падтрымаць, і кожнае ваше слово, гэта таксама важна для яго. Калі вы да яго звернецеся, можна гэта зрабіць там і ў Фейсбуку, Інстаграму, і калі вы там падзеліцеся гэтай гісторыяй, гэта таксама вельмі важна. Можа нешта спрацуе, таму што звяртаюцца шмат якіх арганізацый, тыя, хто нам дапамагаюць, тыя, хто звяртаецца да сербскай дзяржавы, але можа адзін крок, які дапаможа, там, я не ведаю, можа какой-нибудь публікацыя таксама будзе нашмат лепш. І, напрыклад, таксама быў такі прыклад, калі вы думаеце, стоіць дапамагаць в такіх выпадках, просто не выпіце кавы зранку і заданатьце на Андрэя Гнёта. Вось. Так. Ну так, да. Ось тут калі пералічвалі тыя краіны, якія небяспечна ехаць, атрымліваецца, што быў на першую чаргу краіны постсавецкія, умоўна кажучы. І тут Вожык Патрыёт здзіўлена пытаецца: так що, Эстонія, Латвія і Літва таксама краіны падстаўкання, ўжо і туды нельга ехаць? Туды можна ехаць, але ведаеце, таксама Сербія вельмі часам блытаюць, бо Сербія, вось вы таксама казалі, у Еўропу, так? Але трэба разумець, што Сербія не з'яўляецца краінай еўразвязу, так? Сербія толькі належыць да Рады Еўропы, але гэта нешта іншае зусім. То бишь гэта краіна, з пункту гледжання еўрапейскага права гэта трэці свет, там third countries, так, нават гэта кажуць, так, і гэта таксама трэба разумець, і гэта, напрыклад, зусім іншы статус, ніж Эстоніі ці Латвіі, напрыклад, так, таму тут
і таксама як уже я казала раней, у гэтых краінах вас могуць затрымаць для таго, каб спраўдзіць, чаму на вас менавіта ёсць, напрыклад, запыту Інтэрпол, што здарылася, і гэта будзе абсалютна правамерна, таму што кожная гэта працэдура, якая заўжды працуе. Але калі вы можаце паказаць, напрыклад, што у вас ёсць International Protection, то бишь міжнародная абарона ў нейкай краіне еўразвязу, гэта нашмат спрасціць будзе хутчэйшым разгляд вашай справы. Мяркую, што можа нават, у Польшчы, напэўна, гэта б абмежавалася, мне здаецца, можа на гадзіну-две, каб спраўдзіць сапраўдныя дакументы, і гэта ўсё, так. Але калі няма міжнароднай абароны, тады трэба разумець, што нават так званы гуманітарны ВНЖ ў Польшчы, які сапраўды з'яўляецца ВНЖ па іншым абставінам, гэта не палітычны тып дакументаў. Таму, калі вам насамрэч штосьці пагражае, таксама раю тым беларусам, якія ў Польшчы знаходзяцца, маюць гуманітарны ВНЖ, задумайцеся, калі ласка, аб тым, ці вам не патрэбна яшчэ дадаткова міжнародная абарона, гэта можна зрабіць, у вас могуць быць два статусы. І яшчэ маленькі інсайт са ўчорашняй сустрэчы ў польскім міністэрстве ўнутраных справаў. Польшча яшчэ не ведае, ці будзе абнаўляць гуманітарны ВНЖ. Таксама гэта пытанне ў ліку часу жыцця ў Польшчы для пастаяннага віннага жыхарства. Карацей, я яшчэ раз зарэкламавала міжнародную абарону. Так. Ну так, да, тому что вось бачыце, тут можем крытыкаваць не толькі краіны постсаўка, як кажуць, але тую ж самую Сербію, якая у Еўропе, але трэці свет Еўропы. Так. Але калі у цябе няма таких документаў, у цябе унеслі ў вышук па нейкіх там вот эканамічных артыкулах, но безумоўна, чамусьці палітычных артыкулах ўжо няма ў Беларусі. Таму ты можаш патрапіць нават, як вот Марыя казала, у Італіі за краты, і будуць высвятляць год, на якой падставе цябе ўнеслі ў вышук. Трэба с этим працаваць. Ведаеце, што калі у вас ёсць нейкія запыты, можна напісаць камплайнс у Інтэрпол, з гэтым працуюць юрысты. Калі ласка, звяртайцеся, таму што трэба таксама вырашаць гэта з Інтэрполам, і каб не прымалі такія дакументы з Беларусі ўвогуле ніякія, але ёсць, вы ведаеце, ёсць справы розныя з Беларусі. Таксама не казаць, што там усе карцей. Трэба працаваць з Інтэрполам, калі у вас ёсць палітычныя нейкія рызыкі. У нас ёсць тыя, напрыклад, хто там праходзіць па каардынацыйнай радзе, іх таксама у некаторых ёсць там запыты па Інтэрполу, трэба з гэтым працаваць. Удакладненне ад вожыкаў все-таки Вугоршчына як краіна ЕС бяспечная ці не? Гэта не з'яўляецца бяспечнай краінай, можна трапіць, і нават можа інакш, можа фіналова справа будзе добра, але пытанне, што з'яўляецца добры фінал. Ці добры фінал гэта тое, што выпусцяць, тады так хіба што ёсць магчымасць, што гэта будзе вялікі адсотак. Толькі справа ў іншым. Можна быць заўжды першым кейсам, які не будзе з хэпі-эндам, так? Другое, ці добры фінал гэта тое, што вы, напрыклад, прасядзіце год у не вельмі добрых варунках, бо давайте казаць шчыра, умовы ў венгерскіх турмах не будуць вельмі добрымі пры арэшце, таму як бы можа быць в італьянскіх і лепш, но ўсё адно сядзець год, не чула, каб там таксама карбанару падавалі і каб там все было файна, так. Ведаце, арэшт гэта калі у вас ёсць год, каб гэта пратэсціць, калі ласка. Так, менавіта. Лішні год жыцця маеце, можете пратэсціць. Яшчэ пытанне, ведаеце, ці дадзеная краіна выконвае таксама пастановы ЕСПЧ, так? Бо, напрыклад, таксама аднясуся да кейса Андрэя Гнёта. Сербія яшчэ не выканала ніводнага рашэння ЕСПЧ па 39-м артыкуле, менавіта па абеспечительных мерах, не ведаю, як па-беларуску, але я мяркую, што нашыя слухачы гэта разумеюць. І гэта паказвае, што нават каб вы не лічылі часам на міжнародныя інструменты, бо яны не заўжды працуюць, гэта залежыць таксама ад дадзенай краіны. Вугоршчына таксама не рабіла рэсорчу, але мяркую, што там можа быць таксама не 100% статыстыка выканання рашэнняў ЕСПЧ, таму можа быць нават складана падключаць нейкія міжнародныя. Там складана вельмі. Так. Тут уже люди пачалі, відаць, хто куды плануе паехаць, уже на всякий выпадак карыстацца момантам і удакладняць. Самавар піша: а што з Грэцыяй? Ці лічыцца гэта краіна такой жа бяспечнай, як, напрыклад, Польшча?
Ну я мяркую, што сітуацыя будзе падобная ж як з Італіі, канешне гэта не вугоршчына, таму сітуацыя будзе крышачку лепшая, але тым не менш знову вяртаемся да таго, што калі у вас ёсць дакументы з міжнароднай абароны ў краіне еўразвязу, Грэцыя гэта краіна еўразвязу, таму логіка такая, вы павінны аб гэтым сказаць, вы павінны паказаць сваю картку побыта, калі гэта Польшча, так, і менавіта праз гэта можна ў агульнай сістэме еўразвязу можна паглядзець, на якіх падставах была выдадзена дадзеная картка. Таму пытанне толькі тэхнічнае, каб адпаведна дадзены орган, в залежнасці ад краіны, ці гэта паліцыя, ці пракуратура, etc., каб яны маглі паглядзець у агульнай базе, што гэта за дакумент, ён выдадзены па палітычных прычынах, менавіта па прычынах міжнароднай абароны. Калі так, то гэта толькі на час вось гэтага справы. Ну, я мяркую, як гэта ў краінах, там, дзе шмат сонца, то там гэтыя справы крышечку даўжэй разглядаецца, сіеста і так далей. Але агулам, мне здаецца, што мы кажам пра вельмі кароткі срок, напэўна, не год арышту на 100%, можа некалькі дзён, напрыклад, каб гэта выясніць. Так. Ну, трэба просто чекнуць, ёсць вы там в Інтэрполе. Калі у вас Так. вы не в Інтэрполе, у вас есть міжнародная абарона, то я лічу, што Грэцыя вполне себе Нормальная краіна, так, норм, сонца. да. Сонца, мора, Только не на Танная, Ренейле. так, того. греки, гречанки, сіеста, все менавіта. остатнее. Ну и на завершение, калі уже кажем про международную оборону, атрыманне международной обороны, я вот просто до вас, як до юристов, адвокатов, пытанне. Зараз мы перыядычна чуем, что беларусам адмаўляюць у міжнароднай абароне, не ў Польшчы, дзе, дзякуй Богу, вялікі адсотак ухвалення гэтых спраў, але ў той же самой Швецыі, да прыкладу, у шэрагу іншых краінаў. Што можна зрабіць і хто можа зрабіць? Не, ну, конечно, тут адразу прыйдуць, скажуць, что это Тихановская виновата, але реально можна што-нибудь зрабіць у этой ситуации, каб все ж таки стаўленне змянілася? Ну, гэта працэс лябавання, пераканання дадзенай краіны аб сітуацыю ў Беларусі, так? Таму гэта таксама пытанне, я заўжды задаю, калі хтосьці пытаецца, вось хачу ў Швецыю, я пытаюся, навошта ў гэту Швецыю. Так, то бишь пытанне, ці вы гатовыя, вось ведаючы аб тым, што там ёсць такая цяпер практыка не вельмі высокага адсотка, так? Справа, ці вы гатовыя прабіваць гэтыя муры, гэта першае. Часам трэба таксама казаць, каб палажала руку на сэрца, гэта кажуць, што часам людзі з польскімі візамі едуць у Швецыю, каб атрымаць міжнародную ахову, а потым кажуць, што там адмова. Ну так, бо па дублінскаму пагадненню Польшча будзе абавязанай краінай, Швецыя не абязана разглядаць гэтую справу. Таму трэба таксама падзяляць вось гэтыя кейсы і тыя, якія па працэдуральным прычынам не папалі, бо я не ўпэўнена, што вельмі шмат беларусаў з нарвежскімі, шведскімі ці фінляндскімі візамі туды трапілі. Найхутчэй яны трапілі з візамі іншых краінаў. І, на жаль, вельмі часта няма удакладнення таксама ў медыях, чаму гэтая адмова. Ці адмова звязана менавіта з тым, што гэтая краіна не павінна разглядаць і прапануе, напрыклад, перадаць кейс у Ліцву ці ў Польшчу, бо гэтая краіна выдала візу, ці гэта адмова праз разгляд менавіта справы вось у дадзеным выпадку. Таму тут гэта доўгі працэс, гэта не толькі палітычны трэк, гэта таксама НДА могуць над гэтым працаваць, гэта могуць беларусы працаваць, толькі адзінае трэба размежаваць. Перспектыва на будучыню і перспектыва дадзенага, напрыклад, вашага кейсу. Таму як бы тут две розныя рэчы. Але, канешне, добра было б, каб пра Беларусь ведалі ў шмат якіх краінах і разумелі дэталёва, таму тады, можа, і у нас, Марыя, менш працы было б, напрыклад, калі б сербы добра разумелі сітуацыю ў Беларусі. Можа, Марыя, ты хочаш яшчэ нешта дадаць? Я хочу просто дадаць, што насамрэч тое, што міграцыйная палітыка гэта палітыка, ўсё ж такі. Міграцыйная палітыка ў кожнай краіне, таксама ёсць такая сітуацыя ў Літве, яна цяжкая, і зараз ёсць шмат кейсаў, яны такія цяжкія да практыкі і гэтак далей. Так, павінен кожны, хто там жыве, напрыклад, з Беларусі, нейкая дыяспаральная частка, якая там з гэтым працаваць, трэба пераконваць, як казала Ганна, але не адмаўляць той факт, што павінна гэта рабіць і палітычная сіла. Насамрэч, таму што калі ёсць пытанні, трэба іх сабраць і з гэтым спрацаваць, а не, ну, вось... Я лічу, што гэта таксама трэба сказаць, што тут ёсць справа і для
тым ліку і для офіса Светланы Ціхановскай. Ну так Надеі С і Арсену, якія пытаются что наконт Турции, мы вернем до пачатку нашага эфира. Вот як мы закончым, вы потым вернитеся і праглядзіце про Турцию. Усё сказали. Одно вот маленькое удакладнение от Надеі. Ці могуць затрымаць у амбасаде РБ у ЕС? Ну, чалавек з нейкай нагоды пайшоў у беларускую амбасаду, я не ведаю, у Нямецчыне, напрыклад. А цябе там у чемодан, у багажнік і... Не, так не зробяць. Не зробяць, таму што, ну, крыцей, мы такіх выпадкаў не ведаем, таму, напэўна, я бы не раіла туды ісці. Гэта небяспечна, і наколькі я ведаю у Літве і таксама тут у Польшчы, гэтыя краіны таксама не раяць звяртацца да беларускай амбасады і намагаюцца, каб такой сітуацыі не было ні ў каго, каб яны звярталіся да беларускай амбасады з гэтага пункту гледжання. Гэта першае. З другога пункту гледжання толькі, ну так, напрыклад, даже калі б затрымалі на тэрыторыі беларускай амбасады, як вывесці гэтага чалавека? І калі будзе уже па тэрыторыі іншай краіны весці некага, то тут уже ёсць парушэнне заканадаўства той краіны, у якой знаходзіцца амбасада. І вы чулі, што засталося 3 альбо 5 амбасадараў, напэўна, у Еўразвязе з Беларусі. Нешта такое я чула, вось пасля апошніх навін было 15, зараз, ну, амбасадараў, напэўна, не консулаў, а амбасадараў. Вось, гэта вельмі, ну, таксама цікавая гісторыя, але так я не раю туды хадзіць, калі вам не патрэбна, но я ведаю выпадкі, калі хадзілі там рабіць, там, не ведаю, што нейкія справы свае вырашаць паміж мужам і жонкай і гэтак далей. Такое таксама было, і вось апошнім разам там у Літве, у беларускай амбасадзе рабілі таксама. У мяне ёсць выпадак, толькі дадам да таго, што сказала Марыя, дзе маю кліентку у вельмі грубай, я маю на увазе фізычнай форме, выставілі з беларускай амбасады, такія, што ёсць зафіксаваныя таксама ў польскай лікарні следы ад сінякоў на руках і так далей. То бишь, як бы, ну, тут беспредел, канешне, і тут гэта таксама хацела пазначыць як цікавы кейс, але гэта, канешне, не тая скала, ведаеце, там вывазу людзей і так далей. Ну да, хто его ведае? Люди работают, а тут приходят разные там белорусы и что нечто хочут, так. А тут перешкаджают працаваць нормально. Дякую вялікі. Ну что ж, вось такие реальные кейсы разгледзелі и реальные парады дали наши спикерки. Так что, калі ласка, хто не паспеў, раю вярнуцца и пераглядзець, пераслухаць, занатаваць усе тыя парады, якія давали наши шановные Марыя Колесава-Гудзіліна и Ганна Мацеевская. Адпаведна, прэзідэнтка Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека і юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы «Партызанка». Я попрошу, каб далучылі потым у опісанні там і спасылачку, можа быць, на сайт «Партызанкі», там ці якія-небудзь экстрэмісцкія матэрыялы, калі ласка. Мы таксама ўжо экстрэмісцкія матэрыялы. Экстрэмісты, але таксама хочу пазначыць, што я і Марыя будзем, гэта таксама рэклама наступнага вашага размоўцы, будзем на фестывалі Тутака, так, каб уже закончыць таксама на пазітыўнай ноце, і у нас будзе таксама там юрыдычны куточак, які будзе складацца з двух частак. Адна гэта будзе юрыдычная частка, дзе можна да нас персанальна звернуцца, прыйсці задарма паразмаўляць, калі у вас ёсць нейкія пытанні міграцыйныя, мы насамрэч бізнесовыя юрысткі, гэта так выйшла, што 20-й год змяніў нашае жыццё, але можна кожнае пытанне гэта задаць. А другое, таксама я вам такі спойлер маленькі скажу, на запрашэнне вось Пашы Станкевіча у нас будзе адчынены мікрафон, і мы там хацім запрэзентаваць некалькі песняў, якія менавіта скампанаваў наш фантастычны калега, адвакат Максім Знак з кніжкі «Закамерон», вось з яго пазіцыі. Таму таксама можете face-to-face з намі сустрэцца і таксама выкарыстаць прыятныя і палезныя там карацей спалучыць. Вось. Карацей кажучы, калі вы хочаце, вы дакладней, вы хочаце, я это ведаю дакладна, вы маеце магчымасць не толькі паслухаць выдатную беларускую музыку, паўдзельнічаць у розных там дыскусіях, актыўнасцях і гэтак далей, ну, паночыць у намёце, у лесе, там, з камарамі, дзяўчатамі, хлопцамі прыгожымі, але і атрымаць бескаштоўна, то есть дарам, так, параду ад наших выбітных юрыстак,
то калі ласка тутака. А зараз ідэя X і Павел Станкевич будзе разважаць пра нацыянальную ідэю з пункту гледжання беларусаў Падляшша. Калі ласка, працягваем. Жыве Беларусь. Дзякуй вам. Жыве вечна. Вечна. Дзякуй.